Добрый день, шановные глядачи! С вами Александр Кнурович и программа «Атмосфера». Поехали! Что єднает такие знакомые белорусскому вуху назвы, как НЗ, Минск, премьер и магнат? Вы маете рацию, это назвы самых популярных и одночасово самых танных марок цигаретов в Беларуси. И все они подорожали с 1 липня. 224 марки. Самые танные марки подорожали одразу на 30 копеек, або на 14% у середнем. Теперь цигаретов таннейших за 2 рубли у Беларуси нема на уху. Вот так Беларусь выравновывает узровень акцизов с Россией. Дякую интеграции. Сделал то, чего никто не смог. Мне люди должны сказать спасибо. Курить, вядома, шкодно. Але вось парадокс. Урад дал справаздачу про рост доходу населенства больше, як на 1% с початку года. И заробок у нас у червня рекордный – 1860 рублей. Але у студені за середний заробок можно было набыть 888 пачков того ж магната. А с 1 липня уже 744. Або на 140 пачков меньше. Это як так отримовывается? Что-то здесь нечисто. Есть у меня подозрение, что амаль 30% населения, якое курить, белорусами не лечится. На их что? Клопот державы про стабильность коштов не распавсюживается? Кидай курить, белорус. Уставай на лыжи. Лето, правда, на дворе. В Беларусь приехал Пригожин. На вождь. Покуль не ясно. Задача у ягоного узровня у Беларуси не проглядается зусим. Але политичные и громадские наступства державного переворота, який не отбылся в России, обмерковываются у інших программах. Я ж хочу звернуть вашу увагу на личбу, огушенную Путиным. За год войны ПВК Вагнера отримала от российской державы 82 миллиарда рублей, что по воде среднего курса минулого года складая 1 миллиард 250 миллионов долларов. Я уверен, что в эту сумму не выходит кошт передаденного тяжкого узброения и боеприпасов. Поравнайте эту сумму с усим бюджетом белорусской армии. Я нагадаю, у Беларуси колькость особого складу збройных сил складая каля 65 тысяч человек. И на их утримание, как и на переузброение, да и усе потребы военного часу, белорусская держава вылучила сёлета 800 миллионов долларов. Разом, коли лишить средняя колькость музыков под керамистом дирижера Пригожина 40 тысяч человек, то на каждого приходится больше за 30 тысяч долларов за год. А у Беларуси 12 тысяч. У 2,5 раза меньше. Разлик не вельми корректный. У вагнеровцев есть 200 трупы, за яких доводится платить своякам. А у белорусских збройных силах выдатки не только на особовый склад. Але подается мне, что и при докладном разлику математика будет подобна. Давайте попробуем разобраться в финансовых складниках приватных войсковых компаний. Приватные войсковые компании. З'ява не новая. Сами по себе войски, которые ожитявляют ахову и воюют за гроши, ведомы с часу по часу цивилизации. Але у наш сучасный час первую такую компанию зарегистрировали у конце 60-х годов минулого года у Великой Британии. На гэты момент сусветный рынок оценивается на 400 миллиардов долларов. И на им дзеюць десятки приватных компаний. Треба означать, что усе яны працуюць у шэрай зоне. Такие компании звычайно наймаюць былых вайскоўцаў и надаюць паслуги в ахове объектов, навучанні вайскоўцаў у дзяржаўных замоўцаў, у планаванні вайсковых операций и у самих вайсковых операций. Нормативная база для их, там, где она існуе, вельми слабая. Просто тому, что зоны их працы помежны. Але на гэты момент у некоторых державах, як США, Великая Британия ці Паўночнаафрыканская Республіка, такие компании існуюць у межах законодавства. У Беларуси ці России такого законодавства просто нема. И наемніцтва, гэта значит удзел у боевых операциях на территории іншай державы за матеріальное узагароджанне, гэта криминальное злачынство. Згодно с артикулом Криминального кодекса Российской Федерации, до 15 годов позбавления воли. У Беларуси до 20 годов. Какие же наибуйнейшие компании в свете на этом рынку? Звездки еще 16 года, однако, дают огульное уявление про подеи.
Первое место. Британская G4S. Колькость работников 625 тысяч человек. Годовой оборот 25 миллиардов долларов. Средний дзённый заработок бойца 3000 долларов. Другое место. Dyn Corp США. 25 тысяч бойцов, 4 миллиарда 200 миллионов долларов выручки, так само 3000 долларов на день. Третье место. Академия США. Это была Blackwater, про ее мы еще сгадаем. Там 20 тысяч працованных, миллиард долларов выручки и 1800 долларов каждый день на одного бойца. Зверните увагу, когда мы с вами поделим выручку на количество работников, у нас не сыдутся лишь бы. Грошей не хопит навод на заробок. Чому так? Указанный заробок – это максимум. Столько каштует один день у наихудших умовах – под час боевых денег. Это значит, что у период помеж боевыми деяниями оплата иншая, и, напевно, есть некий запас. Олег, это бизнес вельми подобный до аутсорсингового программования. У нормальном здоровом выпадку продается один працовный день специалиста, а конкретно войсковца. Ну и, вядома, американцы да британцы дорогие, белорусы и россияцы танней. Як не жудасно это казать, але гэта так само бизнес. Есть личбы и на конт афганской ПВК, Азии, у гэтым же годе. У гэтай компании 600 работников, ее оборот 10 миллионов долларов и 500 долларов каштуя один боевый день человека. Кольки ж платила ПВК Вагнера? Лишь бы такие. От 1000 долларов под час навучания до 4000 под час боевых денег. Увага! За месяц. Або от 30 до 130 долларов за день. Это вельми танно, и белорусы, и российцы готовы помирать за вельми невеликие гроши. Кольки упрыгожено было работников, а вот тут вельми цікаво. Одинное, про что ведомое, до початку войны с Украиной не больше за 2500 человек. Одночасово поведомляли про перебывание у Сиру в 2017 году 1700 музыков. Усё, увесь склад. Максима, гэтые лишбы крыху занижены, однако не у разы. До ворвания в Украину ПВК Вагнера развязывала вельми локальные задачи. Какие? Ратовала диктатора. А кроме сирийского, еще у Мали, у Центральной Африканской Республики, просто полюбуйтесь на гэтые твары. Особливость ПВК Вагнера у тем, что различивались зиме не заусёды грошим. У той же Сирии при посредничестве российской державы был заключен контракт такого зместу. ПВК Вагнера отбивает у оппозиционных сил нафтовые вежи, оховывая их и за это отримывает не гроши, а права на 25% от кошту сдобытой нафты. Як вам? Не нагадывая 90-е? Такие же схемы выкрестовывались и у Мали, и Центральной Африканской Республики. Только там и шлося про золото да иншие корыстные выкопни. Вот такая деятельность уже выходит далеко за межи працы приватных войсковых компаний и квалификована повинна быть по-иншему, поводле інших артикулов Криминального кодекса. До речи, трое журналистов, которые поехали в Центральную Африку снимать видео о праце вагнерцев, там и застались. Их забили. Трагичная выпадковость? Дык адкуль грошы? У 2015 годзе Прыгожын пачаў карміць расійскае войска. Калі ў 2014 годзе ягоная структура атрымлівала агрызкі са стала, то ўжо ў наступным 96% усіх паставах шлі праз яго. Як думаеце, Пуцін быў у курсе? Але вайна сталася вядома момантам трыумфу. Евгений вышел на великую дорогу, и то, что он отримал 1 250 000 000 долларов без посередней от державы, это чистая правда. Российская держава платила не только Министерству обороны, але и вот таким наймитом. Вядома, коли у тебя было несколько тысяч под ружьем, и раптом заявились гроши, а тебе потребны люди, ты поедешь не только по зонах. Даже сам Евгений отсидел 9 годов. В 81-м годе 20-годовый хлопчик отримал 13 годов покарания, а тогда максимум был 15. Отримал за рабование да иншие злочинства. Так что зона для его зусім не чужое место. Поехал, пропоновал зэкам по 100 тысяч российских рублей на месяц и помилование праз полгода. Кто его туда пустил?
І хто підписав 32 тисячі, поводлі Пригожина, гэтых памілувань. Уявіце, што рабілася ўнутры гэтай дзікай дивізіі, калі на кожнага умоўна цивільнага байца з'явілася па пары вязняў. Як гэтым кіраваць? Цяпер Прыгожын Беларусі. Я не стаў бы моцна гэтага баяцца, яму не дадуць цяжкае ўзбраенне, колькасць ягоных байцоў зменшыцца да ранейшага памеру – 2-3 тысячы. Астатнія проста не патрэбны. На ўтрыманне ў мірны час трэба няхай 5 мільёнаў долараў за месяц. Такія грошы ў яго ёсць, і калі Лукашэнка кажа, што ўсё будзе за кошт Прыгожына, ён мае рацыю. У гэтым няма праблемы. Ну і вязняў наўрад ці хто адпусціць з Расіі ў Беларусь. Гэта ж не Украіна. Колькі каштуе экіпаваць салдата, байца? Таксама ёсць лічба – каля 1000 долараў за якасны рыштунак. Так што і тут? Выдаткі невялікія. Прыватныя кампаніі больш гнутныя, мабільныя і здольныя развязваць складаныя задачы. Але яны і даражэйшыя ў параўнанні з рэгулярным войскам. Лічбы тут такія. Дык вось. У Карэйскай вайне адзін дзень найміта каштаваў 290 долараў, а звычайнага, рэгулярнага жаўнера – 50 долараў. У В'етнаме – 280 на 80. Ужо у Іраку – 1500 супраць 200. Вот столькі каштуе праца прыватных вайсковых кампаній. Але яны больш эфектыўныя, таму яны будуць існаваць. Яны павінны існаваць у прававым полі. І тая самая, вядомая на ўвесь свет кампанія Blackwaters у 2007 годзе скамплементавала сябе на ўвесь свет. Было даказана, што яе байцы першыя адкрылі страляніну на вуліцах Іраку. Загінулі 14 чалавек. Расследаванне паказала, што такія выпадкі былі не адзінкавыя. Частка байцоў і камандзіраў заехалі ў сваю ж амерыканскую турму на працяглыя тэрміны. Так што такія гісторыі, як пакаранне былога байца Кувалды, былі б шокам для грамадства. І ў США Прыгожын сеў бы да канца жыцця. А Расія гэтым ганарыцца. Вось такая розніца. І цяпер ён у Беларусі. Мне цікава, як сябе адчувае наша Міністэрства абароны. Што яно пра гэта думае? Там 1200 долараў заробку для шараговага кантрактніка і не пахне. Здаецца, у нас у 3 разы менш. 1200, але рублёў. Вернемся да навінаў. А мы працягваем навіны. Ганаровы рэйтынг самых карупцыйных галінаў Беларусі адчуляла сельская гаспадарка. Аплодисменты, таварышы. Ну, не очень-то аплодисменты актыўныя. Менавіта пра гэта паведаміў нам генпракурор Алексей Швед. З 627 зарэгістраваных за першыя 5 месяцаў гэтага года карупцыйных злачынстваў 160, або кожнае чацвёртае, прыпала менавіта на наш гонар, на кіраўнікоў, якія з апошніх сілаў запэўніваюць харчовую бяспеку. У Беларусі 1400 сельскагаспадарчых арганізацыяў. І 160 злачынстваў азначае, што на 30-м годзе антыкарупцыйнай кампаніі гэтую чумою 21-го стагоддзя ахоплены 12% усіх прадпрыемстваў. Гэта ў два разы вышэй за ўзровень заражэння СНІДам у экватарыяльнай Гвінеі, прэзідэнт якой да нас так і не прыехаў. Паслухаў, напэўна, нашы навіны пра цыгарэты, пра Прыгожына, пра карупцыю і вырашыў потым як-небудзь. А калі сур'ёзна, то вам не здаецца дзіўным, што карупцыя квітнее менавіта ў той галіне эканомікі, што застаецца пад самым пільным, асабістым наглядам Лукашэнкі. Мне не здаецца. А зараз наша традыцыйнае пытанне ад гледача. Александр, атрымала толькі што дыплом на рукі і думаю, куды ісці працаваць. Паглядзела прапановы на рынку працы і больш прывабна выглядае айцішка. Як думаеце, варта? Не, Маша, у праграмісты не трэба. У беларускім IT-сектары беспрацоўе. Сапраўдна, партал DevBuy выпусціў чарговае апытанне беларускіх праграмістаў. І яно фіксуе структурныя зрухі ў галіне. Ужо больш за 5% гэтых дарагіх адмыслоўцаў шукаюць працу. Гэта шмат.
На гэтым рынку крызіс. Жемчуг стаўся значна драбнейшы. Кампаніі зразаюцца з пакеты, ды іншыя дадатковыя прыемныя бонусы. Апытанне паказвае і маштабы рэлакацыі. Прыблізна 40% працуюць з-за межаў Беларусі, а ў 20% офіс Беларусі закрыты назусім. І ў першую чаргу згортваюць офісы прадуктовыя кампаніі. У тых, што працуюць паводле прынцыпу аутсорсінгу, магчымасцяў менш. Гэтыя кампаніі прадаюць працоўны час, рукі і мазгі праграмістаў і ўласных распрацовак не маюць. Для іх фінансавыя выгады працы ў Беларусі захоўваюцца, але і яны скарачаюць працоўныя месцы. Знакавыя страты ў пэўнасці ў завтрашнім дні. Калі год таму 75% беларускіх айцішнікаў сцвярджалі, што без працы яны не застануцца ў любым выпадку, цяпер такіх толькі 42%. З улікам вось такіх негатыўных тэндэнцыяў, колькасць асобаў, упэўненых, што яны ў любым выпадку застануцца ў Беларусі, за 2 гады ўпала з 18% до 13%. То бок 7 з 8 айцішнікаў разглядаюць выезд. А ў Беларусі пачалі збіраць ураджай лекавага рамонку. А чаго ён толькі не дапамагае? Ад мігрэні, ад страўнікавых колікаў і ад павышанай узбуджанасці. У той жа час віцэ-прэм'ер Ніколай Снапкоў заявіў, што нашая краіна інвеставала ў мінулым годзе 5,5 мільярда долараў ў праекты ў Расійскай Федэрацыі. І што гэта цэлых 10% ад нашага ВУП. Загнуў Ніколай. І ВУП у нас у 1,5 разы вышэйшы, калі верыць статыстыцы. І ніякія 5,5 мільярда долараў ў Расію мы не інвеставалі. Увесь памер інвестыцыяў у нашу эканоміку за мінулы год крыху больш за 10 мільярдаў долараў. З чаго нам палову гэтай сумы ў Расію засоўваць? Схлусіў віцэ-прэм'ер або пераблытаў дэбіторскую запазычанасць з інвестыцыямі. Бывае. Лекавы рамонак, напэўна, у дома скончыўся. Ну нічога, хутка зберуць. У нас яго шмат, 250 тонаў штогод збіраем. Грамаў гэтак па 300 на чалавека. Ну, на віцэ-прэм'ера, вядома, больш трэба. Праца ў яго цяжкая, і да мігрэні, і да перазбуджанасці, і да колікаў таксама недалёка. Давайте яшчэ раз вернемся да гісторыі з ЧВК «Вагнер». Расія скончыцца менавіта так. Уцёкамі Пуціна і вайною патрыётаў з ультрапатрыётамі. Абодва назовы ў двукосці вядома, якія спрыгожана Кадырава ці Шойгу патрыёты. На Расію яны пляваць хацелі. І тыя, і гэты. Яна для іх толькі кармавая база. Але імперыя завяршае свой век менавіта такім чынам. Гніеннем, нутраною смутай і распадам. Цяпер не здарылася. Мабыць, рановата. Фальстарт. Але нельга казаць, што вынікаў няма. Пуцін скончыўся. Фізічны чалавек ходзіць, яго паказваюць у тэлевізары, і ён гаворыць такія ж тэксты, як раней. Але калі раней здавалася, што за ягонымі напускнымі, пацанскімі жэстамі ёсць нейкая сіла, то цяпер не. Всё. Скончылася. Супраць яго паўстала банда наймітаў, якіх ён сам і выкарміў. І нічога ён не зрабіў. І выбар просты. Ці найбліжэйшым часам Евгений Прыгожин з'есць што-небудзь нясвежае з беларускай малочкі або якіх-небудзь каўбасных вырабаў і пазапланавана наведае канцэрт Іосіфа Кобзона, ці ад яго іміджу не застанецца на агул нічога. І наступны бунт у нейкай іншай форме толькі пытанне часу. Вы бачылі на вуліцах Растова, Варонежа, натоўпы прыхільнікаў Пуціна, гатовых грудзьмі абараніць родную ўладу. Іх не было. Больш за тое складалася адчуванне падтрымання якраз Прыгожына, які выглядаў чалавекам значна больш блізкім народу, не хаваўся за бясконцымі шэрагамі ахов. Няма ніякіх 80% падтрымання ўладу Расіі. Гэта фантом. Не, калі трэба прагаласаваць, людзі галасуюць. І за вайну ў тым ліку, і за вялікую Расію. Але толькі ў тым выпадку, калі іх просяць толькі прагаласаваць. І ўсё. Далей спакойна ўстаўляцца ў тэлевізар. І калі гэтых 80% не існуе ў Расіі, то іх тым больш не мае ў Беларусі.
Развал громадянской войны у России не зробить Беларуси свободной автоматично. Это не их справа, это наша справа. Яны только могут створить окно магчимости. Але мы повинны быть готовы. Сдается наступный 2020 год значно ближайший, як тое сдается. Такая сегодня атмосфера. С вами был Александр Кнырович. Убачимся. Прости.